Усім прывітанне, гэта падкаст умоўныя і наш новы праект майстры і вершы, дзе мы распавядаем пра прыгожыя рэчы і цытуем выбітныя радкі. Як вы заўважылі, мы неверагодна цудоўна сёння выглядаем. Таму што мы апранутыя ў цуда. Праект стварыла неверагодна таленавітая Ганна, якая ў свой час скончыла Віцебскі тэхналагічны універсітэт. Верагодна, менавіта гэты досвед і талент робіць магчымым стварэнне канструктыўна нетыповых сучасных рэчаў і ўпрыгожванняў, што перадаюць дух Беларусі праз нетыповыя сімвалы і ўзгадванні. Сёння Насця ў неверагодным бодзе, у якой яна ўлюбілася амаль з першага погляду, як у мяне. Як у цябе? Як і ў мяне. Я думала, ты пра фіранку, што як у цябе, думала, на цябе ж фіранка, а не бодзе. Не, на мне самае прыгожае бодзе, яно проста схавана. І мы сабралі вось такія прыгожыя лукі. Вы можете ацэніць іх па шкале ад 1 до 10. Калі адзнака будзе менш, чым 7, я не ведаю, навошта вы на нас падпісаны. Вось. Будзеш куклу Вуду рабіць і утыкаць? Столько кукол Вуд я не зраблю. А калі вы хаце набыць рэчы падобныя на тыя, што ёсць у нас, альбо яшчэ больш неверагодныя ўпрыгожванні, якія ёсць у цудзе, мы аставімся ў спасылкі ў апісанні.